Адрозніць сініцу дразда і малінаўку па птушыных трэлях. Арнітолагі запрашаюць на адмысловую экскурсію, падчас якой можна будзе паназіраць за птушкамі, пачуць іх спевы, даведацца пра звышкі і разнастайнасць папуляцыі. Прагулка пройдзе заўтра ў парку Чалюскінцаў о 7 гадзіне вечара. Рэгістрацыя абавязковая, яе можна прайсці на сайце аб'яднання ахова птушак бацькаўшыны. Заўтрашні прамінат апошняя магчымасць улетку паназіраць за птушыным светам сталіцы. Наступныя свабодныя прагулкі пройдуць у верасні. Последняя экскурсия в этом сезоне, потому что, к сожалению, сейчас птицы не настолько активны, как весной и в начале лета. Период гнездования птиц подходит к концу, поэтому сейчас такой немножечко период затишья, когда осенняя миграция еще только-только начинается, а сезон гнездования уже подходит к концу. Такі фармат прамінадаў гіды-арнітолагі прапануваюць другі год запар. Сёлета ў сталічных парках на такіх экскурсіях пабывалі больш за 300 мінчан і гасцей сталіцы.